Гожі я дяньки стоять, шукать пригоди спешайся. Машини усюди летять, хоче ходім гулять. Куди біжим тепер, не ведаю я ще. Коли ти побач мене, я у безпеці з тобой. Будем бігать, будем їхать, ах, як захопляй. Робокар Полі. Дорожная безпека. Небезпечный пероход. Дайте одного, калі ласка. И мне так само. Сёння знижка на 50%. Засталося мало. Думаю, не дрэнная покупка. Гэта апошнія, што засталіся ў краме. Ого, супер-рэнджер за паўцаны! Гэй, так рабіць небяспечна! Во, як крута! Уважлівей, гэта не пешаходны пераход! Справы кепскія! Мама! Мне вельми потребный супер-рейнджер. Прошу! Коли сегодня не купим, их не застанется. А я кажу не. Чому не? Чому не? Чому не? Я купила тебе новую цаску на тым тыдні. Але то бы у меня супер-рейнджер. Гей, а ты мне обяцал. Коли куплю тебе тую цаску, ты будешь старанно учиться гулять с сестрой и прибирать за собою. Помнишь? Не помню. Ну, добра. С такой памятью, як у тебе, упевнена, ты про супер-рейнджера завтра забудешь. А! Я вспомнил! О, не, городина скончилася. А еще сок и молоко так само. Видать, все ж доведется сегодня идти у краму. А? Поспешаймося, мама. Кевин, что за импет? Ну, можем мы у краму цазок по дорозе зазернем. Вох, ну не ведаю. Ты найлепшая. Божечки. Ура! Нарэшце ён мой. Джин, что такое? Гэта? Та-дам! Гэта супер-рейнджер. Але, Джин, ты уже не дитя. Эмбер. Каб ты ведала, и дорослые могут захопляться супер-рейнджером. Ратавальники, гэта Джин. Вітаю, Джин. Вітаю, таксі. Ведаў, сёння распродаж супер-рейнджера. Тому я и звоню. До крамы збеглася шмат народу, и не усе ідуць по пешаходным пераходе. Так можа здарыцца няшчасный выпадок. Мы уже у дорозе. Я поеду, Джин. И я, Полі. Спочатку у краму цацак. Ладно, але с тебе обяцанне. Не хвалюйся, я дотрымаю. Апошні. Застався только один. Треба хутчэй. Не, Кевин, по пешаходным пераходзе. Але яго не відаць. Ён так далёка. Вунь, чалавек ідзе не по пешаходным, і мы можам. О, не. Бяру. О, не! Полі, глядзі! Гэй! Кевін, не! Я спыню бетонамешалку. Кевін, пачакай! Кевін! Thank you.
Добра, што Кевін выратаваны. Ісці не па пераходзе не толькі небяспечна, паказвае дрэнны прыклад, але і незаконна. Так, Полі, я не падумаў. Дзеці бачаць, што так робяць дарослыя і лічаць гэта нормай. Гэта можа прыводзіць да жахлівых выпадкаў. Памятай, Кевін, думай перад тым, як перайсці дарогу. Ідзі па пераходах, наземным, надземным або падземным. І заўсёды сачы за святлафорам. Полі, а што калі пераход надта далёка? Самае галоўнае гэта бяспека, нават калі гэта даўжэй або ты спяшаешся. Няважна, ці то мяч выкаціўся на дарогу, ці нехта цябе кліча. Ідзі толькі па пешаходным пераходзе. Правільна, Полі. Я трымала яго за руку, але ён неяк вырваўся. Такое часта здараецца. Лепш трымаць троху іначай. Дзеці лёгка вырываюцца, калі трымаць за руку, таму трымайце за запясце. Я вельмі ўдзячна вам, абаім. Так, і я. Вось, гэта табе. Напэўна, ён твой герой. Вялікі дзякуй, але мне патрэбны яшчэ большы герой. Што? Большы, чым супер-рэйнджэр? Ага. Цяпер я хачу сабе Полі. Прабач, Кевін, але, на жаль, я не прадаюся. Заплачу, колькі хочаш. Заўсёды пераходь дарогу па пешаходным пераходзе. Яшчэ ўбачымся. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Лявону Спірыдонаву і ўсім фундатарам за падтрымку.